Стартап-школа открылася ў Беларускім дзяржаўным універсітэце транспарту. Першы занятак для будучых прадпрымальнікаў правялі напярэдадні. Галоўны спікер, кансультант і заснавальнік маркетынгавага інтэрнэт-агенства Алег Кананович. Ён распавёў слухачам аб дэлегаванні абавязкаў, псіхалагічным выгаранні і балансе паміж працай і асабістым жыццём. У планах арганізатараў праекта працягнуць серыю сустрэч з паспяховымі прадпрымальнікамі Беларусі, бізнес-трэнерамі і інвестарамі. Галоўная мэта – падтрымаць матывацыю будучых бізнесменаў і даць ім магчымасць пратэсціраваць свае ідэі на практыцы. Задача нашай стартап-школы «Белгуд» заключаецца в том, чтобы фарміраваць, во-первых, предпринимательское мышление, предпринимательские навыки, фарміраваць предпринимательскую среду в нашем университете и в городе, потому что именно предпринимательская среда способствует развитию таких стартапов, как всем известный «Маскарад», который купила компания Facebook. У нас мероприятие проходят на бесплатной основе, и мы приглашаем всех желающих, которые стремятся к постоянному росту и саморазвитию. Даведацца пра наступныя заняткі ў стартап-школе можна на афіцыйным сайце ВНУ, а таксама ў групах універсітэта ў сацыяльных сетках.